Прывітанне, паважаныя слухачы! Вы слухаеце чарговы выпуск інтэрнэтнай эвангельска-хрысціянскай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. Вядоўца мяне Юрый Рапецкі. У гэтым выпуску мы пазнаёмімся з тым, што апостол Павел піша аб чалавечай грэшнасці і тэндэнцыі адступацца ад Бога. Мы пачуем, да чаго гэта прывяло чалавецтва. Дзякаваць Богу, што Ён прадставіў нам шлях збаўлення, што памагае нам спраўляцца з цяжкасцямі нашага зямнога жыцця. Пазней у пасланні да рымлянаў апостол кажа, што тым, якія любяць Бога, пакліканым паводле Яго вызначэння, усё дапамагае на дабро. Але перад тым, як дайсці да такога стану, кожны чалавек мусіць зразумець, што ён грэшнік і мае патрэбу ў гасподнім прабачэнні грахоў. У гэтым выпуску мы пачуем, як апостол Павел апісвае стан чалавецтва перад святым і праведным Богам. Запрашаю праслухаць перадачу да канца. Наш
Пашаны слухачу, ці ты калісьці задумаўся над гэтым пытаннем? Чаму ў Бібліі столькі гаворыцца пра тое, што людзі маюць патрэбу ў збаўленні? Няўжо все людзі праяўляюць маральныя недахопы і нясуць нейкую асноўную грэшнасць у сабе, таму і маюць патрэбу ў нейкім ратаванні? У шматлікіх месцах Біблія сапраўды пацвярджае, што ўсе людзі перад маральна дасканалым і справядлівым Богам з'яўляюцца грэшнікамі з тае прычыны, што кожны з іх калісьці ў сваім жыцці парушыў або нават зараз парушае адзін ці больш з наказаў Божага маральнага кодэкса. Апостол Павел гэта ясна паказвае ў сваім пасланні да рымлянаў. Ужо ў першым раздзеле мы сустракаем такую думку, калі апостол заяўляе, што ён не саромеецца добрай весткі Христовай, якая вызваляе грэшніка ад іхніх персанальных грахоў і грэшнага вобраза жыцця, ды прадстаўляе веруючаму чалавеку Божую сілу для эфектыўнага змагання супроць грахоў і прыхільнасці да грашэння. Ён заяўляе, што гнеў Божий супраціўляецца ўсякай чалавечай грэшнасці. Вось ягоныя ўласныя словы на гэты конт. Адкрываецца гнеў Божий з неба на ўсякую бязбожнасць і няправеднасць людзей, якія праз няправеднасць праўду стрымліваюць. Бо што магчыма ведаць пра Бога яўна для іх? Бо Бог выявіў ім, бо нябачная Яго, і вечная моц Яго, і боскасць ад стварення свету відочныя праз разважанне пра творы ягоныя, каб быць ім без апраўдання. Бо яны, пазнаўшы Бога, не славілі Яго як Бога, Яму не дзякавалі, але марнасцю ў думках сваіх і зацемрылася няцямнае сэрца іхняе. Цвердзячы пра сябе, што мудрыя, яны здурнелі і славу незнішчальнага Бога замянілі на падабенства вобразу знішчальнага чалавека і птушак, і чатырохногіх, і паўзуноў. Дзеля гэта і аддаў іх Бог у пажаданнях сэрцаў іхніх нячыстасці зневажаць целы свае між сабою. Яны змянілі праўду Божью на хлусню і пакланяліся і служылі стварэнню замест таго, які стварыў, які дабраславённы на вякі. Амен. Дзеля гэта аддаў іх Бог у ганебныя жарсці, бо жанчыны іхнія замянілі прыродныя зносіны на супрацьпрыродныя, падобна і мужчыны, пакінуўшы прыродныя зносіны з жанчынамі, распадляліся ў пажадлівасці сваю адзін да аднаго. Мужчыны з мужчынамі, непрыстойнасцю робячы і атрымліваючы ў саміх сябе незалежную адплату за свой падман. Ведаеце, прачытаўшы гэты ўрывак з паслання да рымлянаў, мы адчуваем, што паміж Богам і людзьмі адбываецца жорсткая духоўная бітва. Бог прапаноўвае сваю праўду людзям, якая накіроўвае іх да Божай праведнасці і маральнай чысціні. Але, на жаль, замест таго, каб прыняць і цешыцца з таго, што Господ прапаноўвае, многія гэтым заклікам да праведнасці і святасці пагарджаюць. Біблія тут і там гаворыць аб чалавечай самастойнасці і нежаданне лічыцца з патрэбамі Божага закона. Многім, хутчэй за ўсё, карціць жыць годна сваім уласным жаданнем і такім чынам пазбягаць гасподніх абмежаванняў у маральных пытаннях, рашэннях і ўчынках. Праўда, ёсць у свеце і тыя людзі, якія Бога і ягоны праведны шлях шукаюць, але апостол кажа, што пераважная большасць імкнецца жыць паводле сваіх уласных жаданняў і мэтаў. Псалмаспявак Давід апісвае чалавечую цягу да эгаістычнай грэшнасці
наступнымі словамі. «Сказаў бязглузды ў сэрцы сваім: няма Бога. Сапсаваліся яны, і ягідныя рэчы робяць. Няма таго, хто робіць дабро. Глянуў Господа з неба на сыноў чалавечых, каб пабачыць, ці ёсць разумны, які Бога шукае. Усе ўхіліліся, усе разам нягодныя. Няма нікога, хто робіць дабро, няма аніводнага. Няўжо не маюць пазнання ўсе злачынцы, якія народ мой з'ядаюць, быццам хлеб ядуць, і Господа не клічуць? І будуць яны там у страху вялікім, бо ёсць Господ у пакаленні праведнікаў. Радай прыгнечана вы пагарджаеце, але Господ прыстанішча ягоныя. Хто дасць збаўленне Сіёню для Ізраіля? Калі Господ верне палонных народу свайго, будзе радавацца Якуб і будзе весяліцца Ізраіль». Вось так сказано пра досвед старазапаветнага ізраільскага народа. Але і апостол Павел паўтарае думкі, выказаныя псалмаспеваком, калі прыгадвае пра цяперашні стан чалавецтва. Ён кажа, што як адбывалася з ізраільцянамі, тое ж і паўтараецца многімі ў сучасным свеце. Наша тэндэнцыя хутчэй за ўсё Бога не слухаць і рабіць тое, што нам найбольш падабаецца. Так, Бог стварыў чалавечы род, але спачатку людзі выбіралі свой шлях і не спяшалі Гасподнюю волю выконваць. У першай кнізе Бібліі «Быццё» гаворыцца, што людзі пачалі множыцца на абліччы з зямлі, бачылі сыны Божыя дачок чалавечых, што яны прыгожыя, і ўзялі сабе за жонак з усіх, якіх абралі, і бачыў Господ, што вялікае зло сярод людзей на зямлі, і што ўсе намеры думак сэрца іхняе толькі на зло ўсякі дзень. І пашкадаваў Господ, што зрабіў чалавека на зямлі, і засмуціўся ў сэрцы сваім. Падумаць толькі, што Бог творца пашкадаваў, што стварыў нас людзей? Чаму? Таму што мы ўсе разам парушылі і парушаем Божы маральны кодекс. Гэта ставіць раздзел паміж намі і нашым творцам. І пакуль нашыя грахі стаяць паміж Богам і намі, увайсці ў цесныя адносіны з ім не збываецца. Грахі мусяць быць зняты з нас, і толькі тады сцежка да Бога праз веру ў Хрыста адкрываецца перед намі, і мы можам увайсці ў цесныя стасункі з Господам Богам. Апостол Павел пацвярджае, што ніхто з нас, людзей, не можа неяк выбачацца перед Богом са скаргай, што ён не пакінуў нам дастаткова доказаў свайго існавання. У свеце і ў сусвеце мы глядзім на тварэнне, а яно сведчыць пра Гасподнюю творчую дзейнасць і сілу. Калі мы глядзім на зямлю, як яна вісіць у прасторы, то бачым, што творца змясціў яе ў арбіце наўкола сонца якраз на такой адлегласці, каб мы не вымерзалі або не згаралі. Зямля падтрымлівае безліч жывучых істотаў і раслін. Свеце сонца, што спрыяе развіццю і росту жыцця на зямлі. Затым не забудземся аб тым, што без вады ніхто з нас не мог бы існаваць. Дажджы абнаўляюць жывёліны і расліны, і мы знаходзім вялікую колькасць водных сховішчаў, як азёры і рэкі, з якіх чэрпаем і карыстаемся вадой, каб сагнаць у сабе смагу і напаіць растучыя злакі, фруктовыя дрэвы і агародніну. Чалавек карыстаецца Богам дадзенымі разумовымі здольнасцямі, каб вырастаць ураджаі і карміць жыхароў зямлі і гэткім чынам падтрымоўваць само зямное жыццё. Калі было сказано старазапаветнаму народу, што Бог даглядаў чалавечы род і пасылаў прамені сонца і даставаў ім ваду,
то людзі ў антычнасці ведалі куды менш аб важнасці такіх заяваў. Мы сёння разумеем куды больш пра складанасць нашых целаў і здольнасці нашага розуму, чым ранейшыя пакаленні. І мы сёння валодаем куды больш інфармацыяй аб складзе прыроды і нашага жыцця, што і павінна прывесці нас да высновы, што існуе вялікі творца сусвету, які стварыў жывучыя істоты і расліны тут на зямлі. Ніхто з нас не можа выбачацца перад Богам і казаць, што колькасць доказаў ягонага існавання замала. Ну, раз яно так, то як жа нам рэагаваць на дзеі Господа Бога і глыбей знаёміцца з ім і з ягонымі жаданнямі і намерамі для нас? Нам сёння прадстаўляецца магчымасць яго шукаць, як запісана ў старазапаветнай кнізе пророка Ісаіі. «Шукайце Господа, пакуль можна знайсці яго. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожнік пакіне шлях свой, а нягоднік намеры свае, і няхай вернецца да Господа, і ён злітуецца над ім, і да Бога наша, бо ён шчодры на прабачэнне. Прыхіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і будзе жыць душа вашая. І я заключу з вамі запавет вечны дзеля нязменнай міласарнасці». Так уся справа ў тым, што мы можам карыстацца магчымасцю для азнаямлення з Богам і ягонымі жаданнямі для нас цяпер. У мінулых часах вернікі Гасподні былі ў кантакце з Богам. Ён выбіраў асаблівых людзей, якіх мы называем прарокамі, і цераз прарокаў Бог адкрываўся ўсяму чалавецтву і загадваў ім запісваць ягоныя думкі і запаведзі для ўсяго чалавецтва, у тым ліку і для нас, людзей 21 стагоддзя. Наша адказнасць перед Богом Творцам шукаць яго на старонках ягонага слова Бібліі. Калі так, то перед намі стаіць пытанне: а ці ж я звярнуў і звяртаю сур'ёзную увагу на Гасподне слова? Кожны з нас можа адказаць за сябе на гэтае пытанне. Дык вось у пачатку паслання да рымлянаў апостол Павел прыгадвае ранейшыя часы, калі чалавечы род ведаў Бога, але ж цягам часу па прычыне Гасподняй строгасці ў дачыненні да святога вобраза жыцця многія адступіліся ад Бога і пайшлі сваімі ўласнымі шляхамі і быццам бы знаходзілі супакой і мэту жыцця ў іншых бязбожных рэчах. Яны забываліся пра Бога, і дайшло да таго, што мы сёння бачым у сучасным свеце. Столькі зла мы заўважаем, столькі жорсткіх сітуацый. Чаму гэта так? Таму, што многія Бога і ягонай волі не шукаюць. Яны адступіліся ад Господа і пачалі жыць згодна са сваімі грэшнымі жаданнямі. Многія перасталі шанаваць Бога і зварачаліся да іншых багоў, толькі не да сапраўднага. У мінулыя часы людзі стваралі ідалы, высалялі іх, і ім пакланяліся, думаючы, што яны ў гэтым знаходзілі сапраўдныя адказы на жыццёвыя пытанні і жаданні. Нават цяпер многія шукаюць шчасця ў матэрыяльных рэчах і ў багацці. Але ці ж яны прынясуць нам тое, што абяцаюць? Пра гэта Христос аднойчы выказаўся гэтак: «Не збірайце сабе скарбы на зямлі, дзе моль і ржа нішчаць, і дзе злодзеі падкопваюць і крадуць, але збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ані моль, ані ржа не нішчаць, і дзе злодзеі не падкопваюць, і дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае». Слухачы, амаль усе матэрыяльныя рэчы, за якія мы рупліва працуем і змагаемся тут на зямлі, пройдуць. Застанецца на ўсю вечнасць тое, што мы рабілі на зямлі, каб развівацца і расці ў хрысціянскай веры і персанальнай святасці. Ці мы гэтымі днямі шукаем Божай волі
і робім усё, што можам у гэтым кірунку з дапамогай Духа Святога? Вось да гэтага Бог заклікае кожнага з нас. Запісаныя прарокамі і апосталамі былі перададзены для нашага навучання, настаўлення і засвойвання. Апостол Павел кажа, што быў такі час, калі людзі зналі Бога, перасталі яго шанаваць, яму пакланяцца. Чалавецтва ў сваёй большасці шаснула не туды, куды Бог намерваўся людзей накіроўваць. Многія ў мінулых стагоддзях выконвалі грэшныя рэчы, і ў выніку таго іхнія сэрцы духоўна зацемрыліся. І гэта значыць, што людзі адступіліся ад таго, што Бог жадаў для іх. Таму замест сапраўднага шчасця многія папалі ў беду, і жыццё завяршалася сумна для іх. Біблія сцвярджае, што расплата за грэх смерць, і тут маецца на ўвазе духоўная смерць, паводле якой чалавек страчвае всякую сувязь з Богам і ягонымі шляхамі. Але таксама гэта ўказвае на той час, калі бязбожнікі спазнаюць другую смерць, пакаранне за непаслушэнства Богу. Шаноўны слухачу, кожны з нас жадае шчасця ў жыцці, і тое, што запісана апосталам Паўлам аб мінулых пакаленнях на гэты конт, адносіцца да кожнага з нас паасобку як прыклад. Бог даў нам сваё слова, Біблію, для нашага настаўлення і кіравання, каб мы не паўтаралі тых памылак, якія ўчынялі ранейшыя пакаленні. У Бібліі сказана, што Бог хоча, каб усе людзі былі збаўлены і прыйшлі да пазнання праўды, бо адзін Бог і адзін пасярэднік паміж Богам і людзьмі, чалавек, Христос Ісус, які аддаў сябе на адкупленне за ўсіх, як сведчанне ў свой час. Калі хто з слухачоў пакуль што не навярнуўся да Христа, не ўвераваў, не прыняў яго за свайго збаўцу і Господа ўладара, то прашу, каб ты, слухачу, звярнуў увагу на Слово Божие, асабліва на змест Новага Запавету. Чытай і выконвае тое, што чытаеш на старонках Бібліі. А што тычыцца нас, вернікаў, якія ўжо ўверавалі ў Хрыста, прынялі яго за свайго збаўцу, давайце будзем і ў далейшым паглыбляцца ў Слова Гасподняе і са спадзяваннем на Духа Святога, каб Ён кіраваў нашымі думкамі і ўчынкамі, і мы тым болей пазнавалі Бога і Хрыста, і гэта паказвалі ў сваім жыцці. Будзьмо прымаць і прыстасоўваць змест Бібліі да саміх сябе, не затрымліваючыся ні ў чым. Дапамажы нам, Божа, чуць Твой голас і жыць па Тваёй волі. Амин. Небо кранае душу, слово зернем упало в глебу, хлеба, душа прагне хлеба, просить дождю и святла замест лютой суши. Колени у тишине, верою до Бога в очи узними, верою почуй, что любит тебя Бог, больше не вспомнить провины твоей верою, верою. Полным штилем сила, великая сила, есть в этом слове, что верой живою зовется. Верою вяти прозмора, як Мойсей, верою
Проси, як той, хто леворуч висел, верою чакай, дитя, як Авраам, здійсниться слово в житті твоїм верою, верою. Вяді праз море, як Мойсей, верою. Проси, як той, хто леворуч висел, верою чакай, дитя, як Авраам, здійсниться слово в житті твоїм верою, верою, верою. Схили колени у тишине, верою, до Бога воши усними, верою, разглядь дорогу, где твой Бог хочет вести за собой тебе, верою. Шановний слухачу, щиро дякую за прослухання до гэтай пори. Мы пачулі Гасподніе патрабаванне ў кожнага з нас прызнацца ў сваёй грэшнасці. Зрабіўшы гэта, мы зразумелі, што Бог адкрывае для нас шлях да Яго па веры ў збаўцу Ісуса Хрыста і вечнага шчасця з ім тут на зямлі і ў замагільным існаванні. Пакуль мы тут на зямлі і працягваем верыць у Хрыста, і ходзім услед за ім, то нам патрэбна Яго найвышэйшая сіла, каб заставацца верным Яму. Давайте попросім гэта ў малітве. Літасцівы Божа, мы звяртаемся да Цябе ў імя нашага збаўцы Ісуса Хрыста. Дзякуем Табе за прапанову дараваць нам грахі. Дапамажы нам заўсёды быць гатовымі чым хутчэй звяртацца да Цябе, калі сустракаем спакусу. Господи, Ты ведаеш стан нашых слухачоў. Я прашу, каб Ты дапамагаў тым, хто зараз знаходзіцца пад уплывам або ціскам нейкай спакусы. Дапамажы такой душы не ставацца той спакусе. Можа, нехта з нашых слухачоў пераносіць цяжкую сітуацыю, у якой патрэбная Твая мудрасць. Господи, даруй такой душы Твою вышэйшую мудрасць, каб знаць, як выканаць Твою волю. Дапамажы тым, хто цяпер знаходзіцца на полі бітвы паміж дзяржавамі. Господи, мы просім Твоей аховы пры небяспечных абставінах. Наша надзея на Цябе, Господи, і я прашу Твайго ўдзелу і кіравання ў жыццях нашых слухачоў, якія моляцца і просяць Тваёй дапамогі. Мы славім Твоё святое імя, пакланяемся Табе і загадзя дзякуем Табе за будучую дапамогу. Гэта ўсё мы просім з удзячнасцю у імя нашага вялікага збаўцы Ісуса Хрыста. Амен. Шановныя слухачы, шчыра дзякую за праслуханне перадачы. Калі спадабалася яна, то прашу паставіць сваю падабайку, лайк, ніжэй, і прашу вашай малітоўнай падтрымкі за мяне асабіста. Стараюся знаёміць беларускамоўных беларусаў са зместам Слова Божага на нашай роднай мове і малюся, каб знайшлася яшчэ большая колькасць слухачоў. Зычу Гасподняга найбагацейшага дабраславення вам і вашым. Вы толькі што праслухалі выпуск інтэрнэтнай духоўна-хрысціянскай праграмы «Добрая вестка». Перед микрофоном Юрий Рапецкий.